Зараз курение заборонено на объектах громадского транспорта, гандлю, вокзале, во установах. Нельзя курить и на лестничных маршах жилых домов, у лифте. Сегодня имеется административная ответственность. Она предусмотрена статьей 17.9 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях за курение в запрещенных местах. И надо сказать, что эта норма активно применяется. Санкции данной статьи предусматривают штраф до 4 базовых величин. Аднак штраф не палохае заўзятых курильшчыкаў. Па апошніх падліках сёлета да адміністрацыйнай адказнасці за курэнне ў неналежным месцы в области прыцягнута больш за 2500 чалавек, з іх 19 подлеткаў. Курим только в положенных местах. Я вообще не курю. На остановках стоять же тоже. Некрасиво это смотреть вообще-то. Я вообще бросаю, но никак не получается. Скажи, нет, не буду курить, да, Артемка? Не будешь курить? Апошнім часам шмат зваротаў у міліцыю наконт курэння на прыпынках грамадскага транспарту. Па дзеючым законе прыцягнуць такога чалавека да юрыдычнай адказнасці нельга. Праект новага нарматыўна-прававога акта за такое прапануе караць. В новых редакциях, в изменениях законодательства предусмотрена ответственность за курение на остановках общественного транспорта. Но мы рассчитываем, что это уменьшит количество курильщиков в общественных местах. Акрамя гэтага забароняць курэнне на дзіцячых пляцоўках і ў салоне аўтамабіля пры знаходжанні там дзяцей да 14 гадоў. А вось на балконах жылых домов, што вельмі турбуе многіх, забараняць курэнне пакуль не плануюць. Электронныя цыгареты прыраўняюць да звычайных. З 1 студзеня 2021 года тытунёвыя вырабы забароняць захоўваць і прадаваць на касах у магазинах і павільёнах. Ці зменяць новыя правілы колькасць курильшчыкаў у грамадскіх месцах, пакажа час. Сёння колькасць беларусаў, якія кураць, складае амаль 30% ад усяго насельніцтва. Ганна Буйкевіч, Сергей Матвійчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».